І сышліся да Ісуса фарысеі ды некаторыя кніжнікі, што прыбылі з Єрусаліма. І калі заўважылі, што некаторыя з вучняў яго елі хлеб нячыстымі, гэта значыць нямытымі рукамі, бо фарысеі і ўсе юдэі не ядуць, калі не памыюць старана рук, захоўваючы традыцыю продкаў. Таксама не ядуць, прыйшоўшы з рынку, пакуль не абмыюцца. Па-за гэтым традыцыя іхняя загадвае трымацца многіх іншых рэчаў, мыць чары і збаны, і посуд медны, і лавы. То пыталіся яго фарысеі і кніжнікі: «Чаму вучні твае не трымаюцца традыцый продкаў, але ядуць хлеб нямытымі рукамі?» А ён сказаў ім: «Добра пра вас, крывадушнікаў, праракаваў Ісая. Як напісана: народ гэты славіць мяне вуснамі, але сэрца іх далёка ад мяне. Дарэмна, аднак, славіць мяне, выкладаючы пастановы людскія. І не дбаючы пра прыказанні Божыя, захоўваеце традыцыі чалавечыя, мыццё чараў і кубкаў, ды робіце шмат іншага падобнага да гэтага». І гаварыў ім: «Ці добра, што вы касуеце прыказанне Божае і захоўваеце вашу традыцыю? Маісей сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю, ды хто зняважыць бацьку або маці, хай будзе смерцю пакараны. А вы кажаце, калі б чалавек сказаў бацьку або маці «корбан», значыць, дар Богу тое, у чым табе ад мяне была б карысць, і ўжо дазваляеце нічога яму больш не рабіць для бацькі або маці, перакручваючы слова Божае праз традыцыю вашую, якую перадаеце далей, ды многа падобнага робіце». І, паклікаўшы зноў людзей, сказаў ім: «Слухайце мяне ўсе і разумейце. Па-за чалавекам няма нічога, што ў яго ўваходзячы магло б яго апаганіць, але ад чалавека выходзіць тое, што яго апаганьвае. Калі хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе». І калі Ісус увайшоў у дом ад народа, пыталіся вучні яго пра сэнс гэтай прыпавесці. І гаворыць ім: «Няўжо і вы такія няцямкія? Не разумееце, што ўсё, што звонку ўваходзіць у чалавека, не можа яго апаганіць, бо тое ўваходзіць не ў сэрца, але ў жывот і выкідаецца вон, ачышчаючы ўсякую ежу». І казаў далей: «А што з чалавека выходзіць, тое апаганьвае чалавека. Бо знутра, з сэрца чалавека выходзяць благія думкі, распуснасць, зладзействы, забойствы, чужалоства, хцівасць, нягоднасць, зайздрасць, бессаромнасць, ліхое вока, блюзнерствы, пыха, глупства. Усё гэта ліха знутра выходзіць ды паганіць чалавека». І устаўшы, выйшаў ён у межы Тыра і Сідона, і, увайшоўшы ў дом, хацеў, каб ніхто аб гэтым не ведаў, і схавацца не змог. Бо адна жанчына, у якой дачка мела нячыстага духа, як толькі пачула аб ім, увайшла ў дом і пала яму да ног. А жанчына гэта была з паганаў, родам Серафеніцыі. Яна прасіла яго, каб выгнаў дэмана з дачкі яе. А ён гаварыў ёй: «Дазволь перш насыціцца сынам, бо нельга забіраць хлеб ад сыноў і кідаць яго шчанюкам». А яна адказвае яму і кажа: «Так, Господзе, але ж і шчанюкі ядуць пад сталом крошкі ад дзяцей». І сказаў ён: «Дзеля такога адказу ідзі. Дэман выйшаў з дачкі тваёй». І калі яна прыйшла дамоў, знайшла, што дачка ляжыць на ложку, і дэман выйшаў. І зноў, пакінуўшы межы Тыра, пайшоў ён праз Сідон да мора Галілейскага пасярод межаў Дэкапаля. І прыводзяць да яго глухога і нямога, каб ён усклаў на яго руку.
І, адвёўшы яго з сабою ў бок, далей ад народа, уклаў Ісус пальцы свае ў яго вушы, ды сваёй слінай дакрануўся да языка яго. І, глянуўшы ў неба, уздыхнуў і гаворыць «Эфета», што значыць «адчыніся». І зараз жа адчыніліся вушы яго, ды развязаліся путы языка яго, і пачаў добра гаварыць. І загадаў ім, каб нікому не казалі, але чым болей забараняў, тым больш яны абвяшчалі. І тым больш яны дзівіліся, кажучы, усё добра робіць, і каб глухія чулі робіць, і каб нямыя гаварылі.